вельмі агідна глядзець на падобнага кшталта фатаграфіі, дзе прапаганда ў сваіх мэтах выкарыстоўвае дзяцей і маладзёнаў. І людзей з абмежаванымі магчымасцямі, ці паталая, ці невідзяшчага музыку. Ад маладых капцюроў садка беларускі дзіцёнак бачыць партрэт дыктатара. І ад выхавацелей ды настаўнікаў чуе наратывы дыктатуры. Пазней у школах, тэхнікумах дзецям ладзяць экскурсіі ў ічу і сіза. Навошта? Адказ вельмі просты. Рэжым няспынна навязвае замест Бога і хрысціянскіх інстытуцый сябе любімага, на чале з богам сілавікоў і іншых невменяемых Аляксандрам Лукашенка. Дарэчы, у Лукашенка ўсё атрымоўваецца вельмі добра і яму ўдаецца выхоўваць пакаленні перакрутаў, такіх, напрыклад, як Марк Салонік, які выступаў сведкай з боку абвінавачання супраць жанчын, якія дапамагалі яму, перадавалі ў СІЗА перадачы. Памятаеце гэта галоснае дзела пра едастаўку. У Беларусі Бог даўно памёр, а руская праваслаўная царква не мае аніякага дачынення да хрысціянства і служыць Лукашенка і Пуціну. А тыя дазваляюць РЦП безакцызна гандляваць алкашкай ды сігарэтамі. Сатанінская секта на чале з КДБ. Але ёсць арганізацыі, пра якія вельмі цяжка ўявіць, што яны служаць рэжыму і выхоўваюць для яго кадры. І кадры вельмі моцныя ў плане спорта, якія выкарыстоўвае лукашэнкаўская прапаганда. Напрыклад, баец ММА, першы чэмпіён свету па змешаным адзінаборствам у лёгкім весе. Артём Дамковскі, Рэспубліка Беларусь! Гісторыя змешаных адзінаборстваў ММА у Беларусі пачалася ў пачатку 2000-х. Вялікую ролю ў стварэнні акадэміі ММА адыграў Юрый Булацкі, адданы лукашыст, сам з Бабруйска, займаўся каратэ. Трэнерскую дзейнасць пачаў менавіта ў Бабруйску, потым перабраўся ў Менск. На дадзены момант з'яўляецца галоўным трэнерам акадэміі ММА у Беларусі. Артём Дамковскі вядомы ў спартовым свеце чалавек. Узорны сем'янін, сапраўдны баец, нястомны, хуткі ды вельмі разумны. Адстойваў, а можа і яшчэ зараз, гэта робіць лукашэнкаўскую Беларусь на міжнароднай спартовай арэне. Але тое, што ён цацка для прапаганды, не пытанне сённяшняга відэа. У моманце ён з'яўляецца байцом СОБРа і знаходзіцца ў базе карнікаў Беларусі. Знакаміты спартовец, публічная асоба, ікона беларускага ММА, па-за спортам атрымоўвае заробак у сілавым органе, які зганьбіў навекі сябе і сваіх чальцоў. Ці можна ўявіць у такой ганьбе яго замежных калег? Райана Бейдера, напрыклад, ці Леона Эдвардса. Я не магу сябе ўявіць Бейдера, які лупцуе дубінкай пратэстоўцаў. А вось Артёма чамусьці магу. Ён вырас пры Лукашэнке. Ён яго баіцца, бо ведае, што Лукашенка у яго можа ўсё адабраць. Квартира есть, машина есть, детки есть, жена есть. Такая рэчаіснасць у краіне, дзе людзі не баяцца Бога, а баяцца ўладу. Не ведаю дакладна, ці чэмпіён Артём збіваў дружком пратэстоўцаў, ці наадварот, яго не прыцягвалі да карнікскіх аперацый. Але тое, што ён прымаў удзел у затрыманнях, ведаю дакладна. У 2014 годзе ў вёскі Шеметава, у доме нумар 45, Артём у складзе свайго падроздзела затрымліваў некага Берагейку, ПФ. Берагейка зрабіў стрэл з паляўнічай стрэльбы ў байца групы СОБР прапаршчыка Дамковскага, але не давёў злачынства да канца, так як быў затрыманы. Калегі Дамковскага, КДБшніку Змітру Федасюку, пашчасціла меней, і Зміцер Зельцар усё зрабіў як трэба. Зміцер Зельцар паказаў нам, усім, прыклад сапраўднага хрысціяніна, які уступіў у бойку з сіламі зла. Слава героям! Я заклікаю усіх, хто дагэтуль не падпісаўся на канал, падпісацца. Мы распавядаем пра важныя рэчы, якія варта ведаць. Ставце падабайкі, пішыце каментары, распаўсюджвайце нашыя відэа.
Вялікі дзякуй нашым патронам, якія падтрымліваюць канал на Патрыёне. І нагадваю, што ідзе вайна. Таму я заклікаю усіх данаціць на ЗСУ. На вайне нашыя хлопцы аддаюць свае жыцці за нашу свабоду. Команда народного репортера выказывае вялікую падзяку камандзе Белпол за інфармацыйную падтрымку. Давайте познаёмімся з сям'ёй чэмпіёна. Жонка Алена, Хоумбанк, турызм, нічога цікавага. Маці пенсіянерка, шмат год працавала ў філіяле нумар 2 Магілёў Аблтранса. Старэйшы брат працаваў на Аливарии. Хотел быть похожим на папу. Думаю, в школе у нас второгодник, поэтому думаю, ладно, учеба у меня не пойдет, пойду я на завод и буду как папа сварщиком. Баця таксама быў вельмі прыстойным чалавекам, пакуль у 2015 годзе не парэзаў ножом сваю сужительку. Милициянская сводка. В состоянии алкогольного опьянения после совместного распития спиртных напитков по месту жительства в доме 12 по улице Сака города Бобруйска в ходе ссоры на почве личных неприязненных отношений умышленно нанес один удар ножом по левой руке сожительницы Бурак ТВ, причинив колото-резанные раны наружной поверхности левого плеча, в средней и задней поверхности левого плеча в верхней трети, относящейся к категории легких телесных повреждений, повлекших за собой кратковременное расстройство здоровья. Как видите, ничего выбитного, звычайная працоўная семья. Только сын Артем досягнул поспехаў и медыйности. Чэмпіён ад гэтага факта адмахнуцца нельга, як і ад таго, што на сумленні Артёма паламаны лёс Алексея Ліпеня. Ён нібыта абразіў Артёма Дамкоўскага ў інтэрнэце. Ліпеню далі 5 гадоў хіміі з накірункам. Падкрэслю без деталяў, што ў хрысціянскіх краінах за абразу не пазбаўляюць волі. А Артём такі ранімы, ну і, конечно, такога не дараваў. Ён усё ж такі чэмпіён, а не слесар з тралейбуснага дэпо. Больш таго, ён баец элітнага лукашэнкаўскага падроздзела і можа беспакарана, калі захоча, забіваць во славу Лукашенка. Сярод выхаванцаў Юрася Булацкага ёсць яшчэ адна зорка – Зміцер Сабалёў. Зорка не такая яркая, як Дамкоўскі. Дагэтуль вяршынь у спорце Сабалёў не дасягнуў. Можа, галоўныя яго перамогі яшчэ наперадзе. Зараз ён служыць у Амапе, зафіксаваны на карніках Беларусі. Сам хлапец з Бабруйска, маці медсястра, бацька былы прапаршчык, пасля службы нейкі час працаваў на холдынге. Малодшы брат Вадзім. Нічога цікавага. Амапавец Дзмітрый Сабалёў вельмі любіць ездзіць у Еўропу, менавіта ў Грэцыю, да свайго сябра. Кайфануть от цивилизации, и паспарынгаваць. Я постараюсь зрабіць усё то, что от мяне залежыць, каб лукашыста амапаўца Змітра Сабалёва больш не пускалі у Евразвяз. Няхай сядзіць на псарне 3214. Хочешь такую красивую тишотку? На ёй написано «Колян, твой тата фашист». Пераходзь по ссылце у описании, там ёсць уся інфармейшн. Калі вы хочаце аддаць свайго дзіцёнка ў акадэмію ММА, каб там ён стаў сапраўдным мужчынам, узгадайце гэты відос. Просто падумайце, у чыі рукі пападзе ваш дзіцёнак. У рукі лукашыста Юрыя Булацкага. Ці такого ж, як ён. Я, как первый тренер его, принимаю участие. Так, магчыма, ён навучыцца добра біцца і навучыцца пастаяць за сябе і сваіх блізкіх. Але якія каштоўнасці можа ўкласці ў маладую галаву такі вось Булацкі? Ці стане ваш дзіцёнак нармальным чалавекам? Спасибо Юрию Витальевичу, который направил, да. В принципе, я в армию служу. Філасофія ММА несумяшальна з філасофіяй гвалту злачынцы Лукашенка. Філасофія ММА уключае ў сябе каштоўнасці дысцыпліны, павагі, самакантролю і сумленнай барацьбы.
Гэтыя прынцыпы заснаваны на павазе да саперніка, празрыстасці спартыўнай канкурэнцыі, што кантрастуе з прымяненнем сілы супраць мірных грамадзян. ММА, як спорт, вучыць байцоў выкарыстоўваць свае навыкі ў межах правіл, дзе ўсё адбываецца добраахвотна і ў кантраляваных умовах. Аднак, калі байцы, у тым ліку і некаторыя вядомыя прадстаўнікі ММА, выкарыстоўваюць свае баявыя навыкі для прыгнячэння пратэстаў ці гвалту, узнікае пытанне аб неадпаведнасці спартовых прынцыпаў і ўжыванні іх у рэальным жыцці. У Беларусі шэраг байцоў ММА быў задзейнічаны ў сілавых структурах і ў АМАПе, што прадугледжвае ўдзел у рэпрэсіях супраць пратэстоўцаў у 2020 годзе. Ужыванне баявых навыкаў супраць бяззбройных грамадзян парушае як этычныя нормы спорту, так і агульныя прынцыпы гуманізму. Гэты канфлікт адлюстроўвае больш шырокую праблему – удзел спартоўцаў і трэніраваных байцоў у дзяржаўных структурах, якія могуць выкарыстоўваць сілу ў палітычных мэтах. Гэта стварае парадокс. Навыкі, якія, як чакаецца, будуць выкарыстоўвацца для спорту, самаабароны ці прафесійных спаборніцтваў, прымяняюцца для гвалту над мірнымі грамадзянамі. Я не маю інфармацыі, што Лукашенка фінансуе Акадэмію ММА, але цалкам не выключаю гэтага. Кузніца кадраў для СОБРа і АМАПа. Але Лукашенка падтрымлівае гэты двіж праз Беларускую федэрацыю рукапашнага бою і змешаных адзінаборстваў, якая афіцыйна зарэгістраваная і атрымлівае пэўную падтрымку ад Міністэрства спорту і турызму. Гэта ўключае ў сябе арганізацыю спаборніцтваў і турніраў, а таксама магчымыя праграмы развіцця масавага спорту, да якіх адносяцца ММА і панкратыён.